Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і нягледзячы на тое, што сёння ў нас пятніца, нібыта такі лёгкі дзень, але мы працягваем абмяркоўваць зусім нелёгкія тэмы о нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Гаворым пра тое, што адбываецца ў Беларусі і вакол яе. Зараз з намі на сувязі палітычны аналітык, доктар палітычных навук, кіраўнік Цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, шановное спадарство. Спадар Павел, хацеў бы з вами абмеркаваць шэраг тэмаў, якія адбываюцца, звязаныя наўпрост там з падзеямі ўнутры Беларусі, але і звонку. Давайте, можа быць, з унутраных праблемаў, і вось асабіста мяне вельмі ўразіла сітуацыя, якая распачалася на прадпрыемствах у Беларусі, і я маю на ўвазе пакуль што не забастоўку усебеларускую, да якой заклікае, якой пагражае рэжыму Дылеўскі. Я кажу пра затрыманні рабочых, і которых абвінавачваюць у тым, што яны нібыта шпіёнілі на карысць замежных, там не ведаю каго, там спецслужб, там ці яшчэ каго, Сораса, перадавалі інфармацыю, як гэтыя прадпрыемствы спрабуюць пазбегнуць ці унікнуць замежных санкцый. Гэта што? Што гэта, сведчанне чаго гэтыя працэсы? Гэта працяг таго, што ў нас адбывалася цягам 20-го і 21-го году. Гэта працэс зачысткі усей прасторы, так ці інакш звязанай з дзяржавай, ад школаў да прадпрыемстваў, ад небяспечных, умоўна кажучы, варожых элементаў. А варожымі элементамі з'яўляюцца тыя асобы, тыя людзі, якія намагаюцца нейкім чынам манітараваць сітуацыю ў тых ці іншых сферах і гаспадаркі, і сацыяльных інстытутаў, намагаюцца гэтай інфармацыяй дзяліцца з незалежнымі медыямі, паказваць, які стан рэчаў унутры грамадства і ў асобных інстытутах, у асобных прадпрыемствах. І, безумоўна, гэта для ўладаў з'яўляецца раздражняльным фактарам. Другі момант, безумоўна, той факт, што некаторыя прадпрыемствы, некаторыя фінансавыя групы ці алігархі намагаюцца пазбегнуць ці знайсці механізмы пазбягання санкцыяў, фарміраваць нейкія прыкладкі фірмы у афшорных зонах ці нейкім чынам спрыяць таму, каб абысці санкцыі праз дадатковыя механізмы, праз іншыя фірмы. Канешне, гэта інфармацыя небяспечная для ўладаў, бо пагражае яшчэ большай ізаляцыі. І так ці інакш, кажучы пра тое, у якім стане знаходзіцца псіхалагічным і палітычным улада, яна імкнецца да абсалютнай інфармацыйнай ізаляцыі адносна таго, што адбываецца ў краіне і ў асобных сегментах грамадства і гаспадаркі, і, безумоўна, спыніць усе магчымыя каналы перадачы ці абмены інфармацыі, асабліва ў небяспечныя моманты. Тут гэта мы бачым напярэдадні агалошанай забастоўкі. Нягледзячы на тое, як да гэтага можна адносіцца, скептычна, не скептычна, улады рэагуюць на усялякага рода такія ініцыятывы. Гэта постшокі ад таго, што адбылося ў 2020 годзе, калі яны недаацанілі мабілізацыйны рэсурс, калі яны фактычна не кантралявалі прастору, альбо контроля была не такой маштабнай за палітычнымі працэсамі, што прывяло фактычна да такога электаральнага выбуху, а потым і да рэвалюцыі. Вось каб нават на ўзроўні мінімальным, нават такім першапачатковым абрубіць усялякія магчымасці ўнутранай кансалідацыі на прадпрыемствах асабліва, унутранай камунікацыі ў калектывах. Вось робяцца такія захады, людзей абвінавачваюць у шпіянажы. Безумоўна, гэта адна з самых папулярных версіяў і метадаў барацьбы з іншадумствам у таталітарных, аўтарытарных краінаў. Абсалютна
абсалютна абвінавачванне людзей у тым, што яны не на карысць Беларусі працуюць, а на карысць нейкіх трэціх сілаў ЗША і на варожай Еўропы. Таму на вось гэтую абалонку ідэалагічную звяртаць увагі няма чаго. Гэта фактычна нічога новага і дзіўнага няма. Гэта намаганне дыскрэдытаваць увогуле цалкам сам фармат апазіцыйнай дзейнасці, як фармат пятай калоны, і гэта было на працягу амаль усіх гадоў кіравання Лукашенко. Тое ж самае зараз адбываецца ў Расіі, але галоўная задача, канешне, знішчыць усялякую ўнутраную камунікацыю, перадачу інфармацыі, ну і запалохаць грамадзянаў, запалохаць працаўнікоў, каб яны не імкнуліся да ўнутранага нейкага аб'яднання ці стварэння страйкавых камітэтаў. Фактычна гэта элемент маштабных рэпрэсій і тэрору, які ўжо закранае абсалютна ўсе сферы жыцця Беларусі. Такім чынам, ўсё ж такі гэта больш вось менавіта запалохванне, ну калі падсумоўваць, ці ўсё ж такі вот мне абсалютна нерэальна паверыць, што які-небудзь вот затрыманы супрацоўнік Гродна-Азота насамрэч вот вечарам, там, дзень пахадзіўшы, там, прыглядзеўшыся, падглядзеўшы праз плячо бухгалтарцы на заводзе, потым вечарам дзе-небудзь праз рацыю, там, Майк, это Нік, я хочу табе перадаць сакрэтную інфармацыю, ці там якія-небудзь фальшывыя камяні дзе-небудзь з інфармацыяй там падкладаюцца, вот як это там недавно была такая ж ситуация, ці яшчэ што. Ўсё ж таки запалохванне, ці рэальна вот ёсць такое, што там завербаваныя там якім-небудзь агентам Джонам супрацоўнік якога-небудзь завода у Карэлічах? Ну, канешне, гэтыя міфы, якія намагаецца распаўсюдзіць прапаганда, нічога супольнага з рэчаіснасцю не маюць. Але я, напрыклад, не выключаю таго, што гэта фактычна ініцыятыва саміх працоўных ці нават такога сярэдняга менеджменту, якія намагаюцца інфармаваць і таго ж Нехту ці іншыя каналы таго ж Дэлеўскага пра тое, што адбываецца ўнутры прадпрыемства. Я не кажу зараз пра там схемы абыходу санкцыяў, но але інфармацыі таксама на гэты конт паступаюць, і мне даволі часта задаюць пытанне, як гэта магчыма, і як стварыць такія ўмовы, каб беларускія ўлады не маглі вось абысці гэтыя санкцыі. То бок факты таго, што беларусы, якія працуюць, якія вучаць, якія знаходзяцца, функцыянуюць у краіне, яны намагаюцца перадаваць інфармацыю, а каму перадаваць. Усе асноўныя крыніцы і цэнтры інфармацыйныя беларускія незалежныя знаходзяцца за мяжой. Еўрарадыё, нават калі б гэта пераказалі інфармацыю Еўрарадыё, таксама б абвінавацілі ў тым, што яны працуюць на шпіёнаў, што яны з'яўляюцца шпіёнамі, што Еўрарадыё завербавала там гэтых бедных працаўнікоў. Тое ж самае, калі б гэта інфармацыя пайшла да Белсату, які аб'яўлены экстрэмісцкім каналам. Дарэчы, у крымінальным кодексе Беларусі яшчэ бадай з 2006, калі былі першыя змены пасля вось рэвалюцыі 2006 году, былі унесены папраўкі, згодна з якімі інфармаванне аб сітуацыі з правамі чалавека, інфармаванне пра сітуацыю ў гаспадарцы ці ў палітычным жыцці, нейкія вонкавыя крыніцы караецца згодна з крымінальным кодексам амаль да 3 гадоў. І гэта фактычна сугучна яшчэ тады, у тыя гады гэта называлі так званым артыкулам, які існаваў у Савецкім Саюзе 85-м. Гэта антырэвалюцыйная дзейнасць і дыскрэдытацыя сацыялістычнага ладу. Фактычна ў савецкія часы такі крымінальны параграф існаваў, і за дыскрэдытацыю сацыялістычнага ладу людзі атрымоўвалі нават у часы Брэжнева даволі вялікія тэрміны. І вось у нас гэты фактычна артыкул існуе больш за 15 год. Як і мы памятаем, разам з гэтым артыкулам была уведзены артыкул за сяброўства ў незарэгістраваных арганізацыяў, па якім
Зміцер Дашкевіч адсядзеў хіба 2 гады у вязніцы. То бок фактычна падложжа да параліжа вось такога і крымінальнага пераследу грамадзянаў, якія намагаюцца праінфармаваць беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, ён ёсць, і гэты механізм будзе, безумоўна, выкарыстоўвацца напоўніцу. Неважна, ці там насамрэч нехта працаваў на нейкія спецслужбы, што абсалютна немагчыма поверыць, ці гэта проста абмен інфармацыяй. Ну да, тут, конечно, было б цікава даведацца, калі мы таксама працуем на нейкую спецслужбу, вот Еўрарадыё, то мы працуем на Масад. Можам прыгадаць вайскоўца, так, калі я не памыляюся, Михаіл Урад, так, якога абвінавацілі ў здрадзе дзяржавы, які распаўсюдзіў, перадаў нехце інфармацыю пра тое, што пра перапіску міністра ўнутраных справаў так званага з так званым міністрам абароны, калі МВД прасіла дапамогі ў вайскоўцаў выкарыстоўваць наўпрост вайскоўцаў для падаўлення дэманстрацыю. Яго абвінавацілі ў у здрадзе дзяржаве. Якой здрадзе? Ну, мы ж з вами разумеем, што гэта абсалютна было канстытуцыйнае дзеянне, намаганне паказаць, наколькі злачынным з'яўляецца сістэма. Таму фактычна на сённяшні дзень любая, яшчэ раз падкрэслю, антырэжымная дзейнасць будзе разглядацца як варожая. Неважна, якая матывацыя за гэтым хавалася. Я прыгадываю, што калі ось пачаліся такія моцныя рэпрэсіі, там восень, позняя восень, там пачатак зімы, і пачалі параўноўваць тое, што адбываецца ў Беларусі 20-21 года з тым, што адбывалася ў Беларусі ў 1930-х годах, там тыя сталінскія рэпрэсіі, там чуліся галасы, што да ну вот якія параўнанні, ўсё ж такі часы розныя, там ну і па-рознаму, ну ўсё рознае. Але зараз, калі вось пачынаюцца гэтыя справы шпіёнаў, вот гэта ўсё, то гэтыя паралелі, яны як ніколі мне падаюцца актуальныя. І ўжо ў сацыяльных сетках чытаў такія каментары, што калі ўжо з'явіцца аналаг закона там о 3 каласках, ці калі з'явіцца там справа лекараў, справа даярак, справа акадэмікаў. Вот у вас няма такой паралелі? Фактычна, трэба сказаць, што ў Беларусі, калі не цалкам таталітарная сістэма усталявалася, то прыкметы таго, што ў Беларусі ўжо не аўтарытарная, а квазітаталітарная сістэма, яна ёсць. Ну, фактычна, на сённяшні дзень знішчаны ўсе элементы грамадзянскай супольнасці, знішчаны больш-менш вядомыя палітычныя арганізацыі, партыі, яны пазбаўляюцца рэгістрацыі. Нават неўрадавыя арганізацыі беларускай арыентацыі, нацыянальнай арыентацыі знішчаюцца. Саюз пісьменнікаў знішчаецца. Сродкі масавай інфармацыі незалежныя выкінутыя за мяжу, а журналісты сядзяць. То бок, калі мы паглядзім на палітычную сферу, то, безумоўна, назіраем эвалюцыю ў таталітарны бок. Калі пачнецца, ну, ўжо частка мы назіраем націск на прадпрымальнікаў. У нас яшчэ функцыянуе такі прыватны сектар. Вось калі будзе ўжо забаронена прыватная ўласнасць, то можна ўжо казаць пра тое, што мы ўжо дайшлі да амаль класічнага таталітарызму, ну, без масавых рэпрэсій, у сэнсе без масавых расстрэлаў. Але што датычыць справы лекараў, ну, ёсць у нас ужо справы студэнтаў, так, якія выступалі супраць рэжыму летку, справы выкладоўцаў, якіх сажаюць за салідарнасць студэнтаў са студэнтамі і гэтак далей. То бок, гэтыя ў той ці іншым фармаце усе элементы яны прысутнічаюць. Я думаю, што на сённяшні момант ужо няма такіх абмежаванняў, якія б маглі спыніць Лукашенка да фактычнага ўвядзення вось такога таталітарнага палітычнага і сацыяльнага кіравання. Мы ўжо маем, ну, безумоўна, тады у нас у савецкія часы былі ідэолагі,
камсамольцы, камуністы, якія працавалі у школах, а зараз да іх далучыліся ўжо праваслаўныя святары, якія будуць прасоўваць палітыку партыі так у школах ці ва ўніверсітэтах, магчыма, дойдзе і да гэтага, вучыць закон Божий і гімн Божа царя храні, так, но толькі ўжо ў постаці Божа Лукашенка храні. То бок такія намаганні, такія інтэнцыі яны абавязкова будуць. Пытанне, канешне, як доўга ўся гэтая хворая абстаноўка працягнецца, бо трэба ж таксама разумець, што для рэалізацыі вось такога поўнамаштабнага тэрору і палітычнага кантролю патрэбны даволі велізарныя сродкі, якія будуць выкачвацца, безумоўна, з грамадства, з людзей, з кішэні грамадзянаў, каб утрымаць тых жа ідэолагаў, партыйны кантроль, палітычны кантроль кагебістаў на ўсіх прадпрыемствах, універсітэтах і, мабыць, у школах, каб змагацца з іншадумствам на ўсіх узроўнях. Для гэтага патрэбны дадатковыя фінансавыя рэсурсы. Нават гэтая Паўночная Карэя у тым ці іншым стопні функцыянуе у тотальнай ізаляцыі толькі дзякуючы таму, што ёсць падтрымка Кітая. Так, у нас мы бачым, што ёсць падтрымка Расіі, яна будзе аказвацца, бо і ў Расіі, на жаль, нічога дзіўнага, але ідуць амаль такія ж самыя працэсы. Толькі без экспрапрыяцыі маёмасці, але ў Беларусі можа дайсці да экспрапрыяцыі маёмасці, і фактычна такога усталявання квазі дзяржаўнай мадэлі тотальнага эканамічнага кантролю. А калі такі будзе усталёваны, то можа дайсці да справаў і даярак, якіх таксама могуць абвінаваціць у сабатажу, у шпіянажы, у працы на замежныя выведкі, польскую, японскую, ізраільскую, як калісьці абвінавацілі Лаўрэнція Берыя, так, памятаем, у 56-м годзе. Так што, на жаль, вось такому вар'яцтву палітычнаму на сённяшні дзень у Беларусі ніякіх такіх унутраных абмежаванняў няма. Толькі пытанне часу, калі яны ўжо самі адзін на аднаго пачнуць пісаць даносы, а напэўна, пішуць. Умоўна Берыя прыйдзе арыштоўваць умоўнага Ягоду. Спадар Павел, на крыху так іншую зараз тэму, таму што шмат што хацеў бы з вамі абмеркаваць. Зараз вось гэта таксама тэза пра Вільня наш, Беласток наш. Мне, конечно, здзівіла, чаму не прыгадалі, што Смаленск наш таксама, але вось тут гэта просто было, кажется, дзеля такога падняцця градуса і там, як кажуць, грудь колесом показаць, какой мы тут первый парень на дзерэўні, ці за гэтым нешта сапраўды нейкія планы? Гэта збольшага, канешне, такая ідэалагічная правакацыя Лукашенка, які намагаецца яшчэ больш паказаць захад варожым для Беларусі, і што вось не толькі там у нас вайна была, якая інспіраваная захадам была, але таксама вось і землі у нас забралі. Толькі не прыгадваецца якраз такі і факт савецкай агрэсіі, якім чынам гэтымі тэрыторыямі гандляваліся Сталін з уладамі і Нямецчыны ці Літвы. Гэта ўжо, канешне, справа гісторыкаў, але другі момант, як мне падаецца, гэта тое, што Лукашенко ретранслюе рыторыку Пуціна. Ён фактычна становіцца такім ідэалагічным хаўруснікам Пуціна у справе падважання менавіта незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці краінаў суседзяў. Мы памятаем гэты артыкул Пуціна, які ён напісаў як ідэалагічную адозву ці пасланне для украінцаў, дзе ён казаў пра тое, што там беларусы, украінцы і рускія гэта адзіны рускі вялікі народ, і фактычна ў тым жа сваім артыкуле ён адчынена паставіў пытанне адносна таго, што тыя краіны, якія існуюць зараз, незалежныя, выйшаўшыя з Савецкага Саюзу ў тым тэрытарыяльным аб'ёме,
Гэта выпадковасць гістарычная і несправядлівасць у адносіне да Расіі. Таму маральна Расія мае права прэтэндаваць на тыя тэрыторыі, якія сышлі разам з незалежнасцю савецкіх рэспублікаў. І вось у гэтым жа кантэксце Лукашенко намагаецца паставіць, таксама працягнуць вось гэтую рыторыку пуцінаўскую адносна пытання Вільна. Гэтае пытанне, трэба сказаць, оно ўздымалася ж у 90-е гады, калі Літва абвясціла пра незалежнасць, тады з падачы менавіта маскоўскіх уладаў ставілася пытанне Вільні, што калі вы не прызнаеце дамоўленасці там Молатава-Ріббентропа ці выходзіце з Савецкага Саюзу, то будьце удзячны вярнуць Вільна назад. Так, і з гэтымі тэрытарыяльнымі пытаннямі Расія вельмі актыўна імі маніпулявала, і прыгадаем канфлікты, якія ў той час якраз такі распачаліся і ў Малдове, і ў Грузіі, Азербайджане, Арменія, то бок вось гэтыя вузлы тэрытарыяльна-этнічныя, яны вельмі эфектыўна завязваліся Сталінам, Савецкай імперыяй, гэтыя маніпуляцыі тэрытарыяльныя, якія нібы выдавалася ўжо вырашаныя кропкі пастаўлены, над і падпісаныя так званыя міжнародныя дамоўленасці аб прызнанні межаў і тэрыторыяў. Тым не менш мы бачым, якую палітыку рэалізуе Расія ў дачыненні да Ўкраіны. І вось Лукашенко, як жабрак, намагаецца знайсці сабе месца вось у гэтай імперыяльнай рыторыцы, то бок мы наш Савецкі Саюз пабудуем. То бок ён не толькі як хоча паказаць, што ён васал, а хоча паказаць, што ён з'яўляецца таксама дадатковай часткай вось гэтага вялікага месіянства расійскага, адбудавання імперыі у тых ці іншых межах, бо якраз такі вось усе гэтыя выказванні і пазіцыянаванне велічы умоўнай ягонага рэжыма Лукашенка, яны адбыліся пасля таго, як ён фактычна эканамічны суверэнітэт Беларусі здаў, так, падпісаўшы 28 дарожных мапаў, і калі ўжо ў Беларусі з'явілася так званы вайсковы-вучэбны цэнтр, які па факту можна лічыць як вайсковую база расійская. Вось каб паказаць, што ён мае нейкую вагу геапалітычную, што ён суверэнітэт не здаў, пачынае выказваць нейкія прэтэнзіі, але таксама на ўзроўні такога імперскага мыслення Пуціна да суседзяў. Спадар Павел, калі я не памыляюся, там пэўны час таму былі ўнесеныя змены ў 4-й параграф НАТО. Я маю на ўвазе, што калі раней было прапісана ў іх статуце, што яны маюць права адказваць на ваенную агрэсію у дачыненні да краінаў НАТО, то зараз там дададзены такі пункт, як гібрыдная агрэсія. І ўжо чуюцца галасы на захадзе, каб мігранцкі крызіс, вось гэты мігранцкі шантаж, які выкарыстоўвае рэжым беларускі супраць краінаў захада, прызнаць гібрыднай агрэсіяй. Ці не стаім мы перад пагрозай, што НАТО скарыстаецца гэтым сваім 4-м параграфам? Мне падаецца, якраз калі скарыстацца з гэтага параграфу, то гэта фактычна азначае пачаць вайсковыя дзеянні супраць Беларусі і разам з гэтым супраць Расіі. Не думаю, што на сённяшні момант Захад гатовы на поўную такую маштабную, нават канвенцыянальную вайну з Расіяй, бо гэта вельмі будзе дорага каштаваць для ўсіх нас. Таму гэта хутчэй такі палітычны механізм устрымання Расіі, перш за ўсё, ад таго, каб яна спыніла свае правакацыі ў праблемных краінах, перш за ўсё Балтыі, так, дзе Расія намагаецца выкарыстаць так званы рускі фактар, рускую меншасць і такім чынам дэстабілізаваць сітуацыю, ці стварыць крызісы умоўныя ў той жа Латвіі ці ў Эстоніі.
Конечно, на перспектыву такія гібридныя механізмы могуць быць выкарыстаны Расіяй у тых краінах, дзе ёсць праблемы з меншасцямі, так, нацыянальнымі. На вельмі добра можа маніпуляваць гэтым менавіта ў рамках еўрапейскага звязу ці НАТО. Ну а што тычыцца менавіта нашай сітуацыі, то насамрэч яна складаная. І адзінае, што і якім чынам можа рэагаваць НАТО ў дадзеным кантэксце, гэта ўзмоцніць сваю вайсковую прысутнасць. Ну і тут я хочу падкрэсліць, што ўсё ж такі вось гэты міграцыйны крызіс, гэта не намаганне скарыстацца ці расчыніць карыдор для агрэсіі ў дачыненні да Літвы ці Польшчы. Гэта намаганне Лукашенка стварыць цяжкую псіхалагічную і палітычную сітуацыю ў тых краінах, каб яны адмовіліся ад санкцыяў. Гэта першасная мэта, першасная задача Лукашенка — змусіць Захад зняць санкцыі. А ніяк не агрэсія, якая хавае за сабою там магчымую вайсковую агрэсію, каб стварыць нейкія правакацыі на мяжы, а потым скарыстацца з гэтага, каб распачаць нейкія адчыненыя вайсковыя дзеянні. Я думаю, што пакуль што Лукашенко не да такога ступені сайшоў з глузду, з'ехаў, каб расчыняць і пачынаць адчыненую канфрантацыю з краінамі НАТО. Ну і гэтага, безумоўна, не дазволіць і Масква, бо нягледзячы на вось такія дэмаршы, дэкларацыі, сама Расія разумее, што гэта будзе апошняе, і тыя ж самыя чыноўнікі, дзеці якіх вучацца за мяжою тых жа Злучаных Штатах ці ў Еўропе, разумеюць, што нават пераход халоднай вайны ў нейкія такія элементы змешанай вайны халодна-гарачай можа паставіць велізарную і тлустую кропку на рэжыме Пуціна. А тыя грашовыя мяхі, у якіх мільярды, таксама мільярды ў замежных банках, менш за ўсё хочуць адчыненай канфрантацыі з Захадам. Добра, калі тады інакш, вось ўсё ж такі Захад выглядае на тое, што можа дайсці да таго, што прызнаць дзеянне рэжыма Лукашэнкі гібриднай агрэсіяй у дачыненні да краінаў Захада, краінаў НАТО. Разумеючы, што, безумоўна, ніхто не хоча нейкай канфрантацыі гарачай, тым больш, ці не будзе НАТО праз Маскву ціснуць, каб тая ўсё ж такі паўплывала на сітуацыю ў Беларусі. І які гэта можа быць уплыў у такім выпадку? Абсалютна так і будзе рабіцца. І не толькі НАТО, а еўрапейскія краіны. І ведаем, што і канцлер Меркель размаўляла на гэтую тэму з Лукашенка. Але ў Пуціна ёсць свой інтарэс. Безумоўна, зараз беларускі рэжым, лепей сказаць, рэжым Лукашенка — гэта інструмент гібриднай знешняй палітыкі Расіі. То бок фактычна Беларусь, на жаль, сталася вось такім механізмам рэалізацыі пэўных знешнепалітычных інтарэсаў Расіі. У чым гэтыя знешнепалітычныя інтарэсы Расіі заключаюцца? Гэта стварыць праблему з Беларусю ці давесці яго да такога ўзроўню, калі Захад, каб яе вырашыць, будзе гатовы пайсці на саступкі Расіі. Прынамсі, змяніць палітыку санкцый ці адступіць ад палітыкі санкцый у дачыненні да Расіі, каб Расія змусіла Лукашенка спыніць вось гэтую умоўна імігранцкую гібридную вайну з Захадам. Ну але пакуль што насамрэч нават тыя лічбы, якія так яны з'яўляюцца вельмі непрыемнымі, гэта сітуацыя, але гэта не катастрофа пакуль што ні для Польшчы, ні для Літвы, ні для еўразвяза. Гэта не 1,5 мільёны, гэта не 2 мільёны мігрантаў, якія прыбылі ў Еўропу, як мы памятаем, у 15-м годзе, і гэта цалкам
змяніла сітуацыю бяспекі і ўвогуле сацыяльна-палітычныя працэсы змяніла ў Еўропе. Ні для Польшчы, ні для Літвы нават 10 тысячаў, 20 тысячаў мігрантаў, ну, насамрэч, праблемай не з'яўляюцца. Так, праблемай з'яўляецца тое, што Лукашенко арганізаваў і зрабіў з людзей з праблемамі, з мігрантаў, інструмент сваёй вайны, сваёй палітыкі ўздзеяння. У сваю чаргу Путін, дзякуючы таму, што Лукашенко страціў усялякую легітымнасць унутры краіны і па яе межамі, стварыў з Беларусі гібридны інструмент сваёй знешняй палітыкі. І, безумоўна, думаю, гэта асноўная мэта змусіць праз тое, што робіць Лукашенко, Захад да перамоваў з Пуцінам. А на стале перамоваў будзе стаяць пытанне якраз такі Nord Stream і коштаў на газ і, безумоўна, санкцыяў. І калі Захад пойдзе на такія там саступкі, дыялог, то тады, безумоўна, працэс вось гэтага транзіту будзе спынены. Але яшчэ раз падкрэслю, на сённяшні момант нават тая колькасць мігрантаў, якая і знаходзіцца на мяжы і намагаецца прайсці на тэрыторыю Еўрапейскага звязу, не з'яўляецца крытычнай і не з'яўляецца пагрозай для бяспекі ні Польшчы, ні Літвы. І нават тая сітуацыя, што ўжо пачаліся смерці гэтых вось парушальнікаў на мяжы. Ну, гэтае пытанне павінна быць вынесена ўжо на міжнародны ўзровень, на ўзровень і Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, ўзровень АБСЕ. Гэта ўжо праблема, канешне, і таксама гэта і праблема для Польшчы, бо менавіта той факт, што Польшча не прапускае мігрантаў, становіцца прадумовай для смерцяў гэтых людзей. Але тут павінна быць абсалютна салідарная, абсалютна кансалідаваная палітыка Еўрапейскага звязу і міжнародных структураў АДАН да АБСЕ, яшчэ большага ціску на рэжым Лукашенка з тым, каб, канешне, гэтыя правакацыі спыніліся. Але яшчэ раз падкрэслю, калі мы дапусцім, так, магчыма, і ёсць, што за гэтым іміграцыйным крызісам стаіць Масква, і што Масква намагаецца выкарыстаць Беларусь для вырашэння сваіх інтарэсаў, то пакуль гэта будзе ў інтарэсах Масквы, такі крызіс не спыніцца. У сваю чаргу гэта азначае, што Еўрапейскі звяз павінен разглядаць гэты міграцыйны крызіс як працяг гібриднай вайны Расіі супраць Еўропы з выкарыстаннем Беларусі. І ў дадзеным выпадку, якраз такі, за тое, што Расія дапускае і ўдзельнічае ў гэтым працэсе непасрэдна, санкцыі павінны ўвадзіцца якраз такі зараз у дачыненні да Масквы, да Расіі, каб змусіць якраз такі Маскву спыніць вось гэтую гібридную акцыю пры ўдзеле Беларусі. І на заканчэнне коротка, калі ўжо ўзгадалі АБСЕ, я гляджу, Фінляндыя гатовая стаць арганізатарам альбо медыятарам пляцоўкі па перамовах па беларускім крызісе. Фактычна, вось пасярэдніцтва сваё прапановае. Нібыта міністр замежных спраў Фінляндыі Пекка Хааvisto прапаноўваў такое пасярэдніцтва Фінляндыі Владзіміру Макею. Хааvisto, я читаю, прапанаваў урэгуляваць беларускі палітычны крызіс у рамках платформы АБСЕ. Ці не азначае гэта, што ўсё ж таки паддаецца Захад на міграцыйны шантаж з боку Масквы, там Мінска ці Масква-Мінска? Трэба ж разумець, што Захад, Еўропа, прынамсі, ніколі да канца не стаяла на такіх моцных прынцыповых пазіцыях. Заўсёды санкцыі, як і ў дачыненні да Беларусі, так і ў дачыненні да Расіі насілі кароткатэрміновы характар. Заўсёды дзесьці заставалася адчыненыя дзверы для агентаў рэжыму ці для пасланнікаў рэжыму, каб размаўляць. І мы бачым, што і Макрон, і Меркель ўжо заявлялі пра размовы з Расіяй, каб
перагрузіць адносіны з Масквой, што ўзбудзіла вельмі негатыўную рэакцыю сярод іншых сябраў еўрапейскага звязу, у тым ліку і Нідерландаў. Таму я думаю, што і у кантэксце Беларусі фармат дыялогу абсалютна магчымы, асабліва калі вось гэтая праблема будзе расцягвацца па часе, калі ад моманту выбараў будуць праходзіць годы і месяцы, і Захад зразумее, што рэжым Лукашенка пры ўладзе захаваўся, што іншых суб'ектаў, якія могуць уплываць на ўнутраную знешнюю палітыку Беларусі няма, і трэба дамаўляцца з імі. Так, як гэта было фактычна пасля перыяду санкцыяў, уведзеных у 2011 годзе. Ну і тут пытанне ў тым, наколькі у Лукашенка хопіць вытрымкі, каб за гэты час, наступныя паўгады, не выкінуць наступную дурасць, ужо не пабаюся гэтага слова, нагучыць, як гэта было з самалётам Ryanair, калі абсалютна ідыёцкае рашэнне прывяло менавіта да таго, што Беларусь, якая ўжо праблема Беларусі, якая пачала сыходзіць з прыярытэтаў Захаду, яна ізноў стала, па сутнасці, праблемай нумар адзін. Тое ж самае з мігрантамі. Вось нібы ўжо сітуацыя вакол Беларусі супакоілась, нават ужо і пра Пратасевіча перасталі ўзгадваць, так. А тут, калі ласка, цэлыя патокі мігрантаў, і знову Беларусь на першым месцы. То бок сам Лукашенка сваімі ўласнымі рукамі і сваёю галавой ці не галавой стварае для самога ж сябе праблемы. А Захад, безумоўна, калі не будзе нейкіх вострых праблемаў, звязаных з Беларусю, новых правакацыяў, новых самалётаў Ryanair, то паступова, канешне, будзе глядзець у бок круглага сталу, у бок перамоваў, бо іншых механізмаў, як аказваецца, у руках Захаду няма. Асабліва, калі знову атачэнне Лукашенка вернецца да сваёй славутай формулы, што вось Лукашенко намагаецца бараніць суверэнітэту, хаця мы ўжо бачым, што кавалак суверэнітэту даволі вялікі, ён ужо Расіі аддаў. У мяне няма ілюзіяў наконт таго, што прынцыповая пазіцыя ў дачыненні да Беларусі будзе цягнуцца некалькі год, асабліва калі з'явяцца яшчэ суперкрызісы святовыя, такія, напрыклад, як праблема Афганістану і Талібану, ці іншага кшталту праблемы, знову віток тэрарызму у свеце ці ў Еўропе, нейкія гуманітарныя крызісы ў Афрыцы ці ў Лацінскай Амерыцы. Гэта ўсё створыць пэўныя умовы для маневру для Лукашенка ў размовах з Захадам. Дзякуй вялікі. Вось такая ацэнка сітуацыі і ў Беларусі, і за яе межамі, і вакол яе ад Павла Усова. Зміцер Лукашук былі для вас разам з Павлам Усавым у эфіры сумесным Еўрарадыё і яе прамовы.